Хвала Христу, мои дорогие. Пятнічны вечар, так утульненька. Зноў можна з вами скочыць у там мора пытанняў і адказаў, прысвечаных адносінам. Сёння хочется вам рассказать про одну такую рэч, один такі механізм, который руйнуе просто як бульдозер все на сваім шляху у жыцці чалавека, калі не ўсё, то многае. І адкуль это бярэцца, як себе можна это пазбавіць. Шмат з нас чула у дзяцінстве, што калі ты будзеш добры, калі ты будзеш нешта рабіць так і так, то будзеш добрым, мы цябе будзем хваліць, альбо наадварот іншую версію вось гэтага, што калі ты, напрыклад, што-небудзь зробіш не так, неправільна, то ты атрымаеш пакаранне ці не знаю, ці нейкія такія непрыемныя словы іншыя, як бы атрымаеш нейкую такую непрыемную ацэнку. Вось пасля гэта пераносіцца далей на адзнакі ў школе, ты калі будзеш добра вучыцца, там будзеш прыкладным там вучнем ці вучаніцай, цябе будзем любіць, будзеш такая хорошая дзяўчынка, маладзец, там атлічніца. Наадварот, будзем да цябе ставіцца з пагардай, калі будзеш вучыцца дрэнна. Вось пасля паяўляюцца нейкія адносіны, і хлапец ці дзяўчына кажуць, калі ты будзеш адпавядаць нашым нейкім чаканням на сябе, то таксама атрымаеш ад нас нейкія прафіты ў постаці увагі, у постаці таго, што мы з табой будзем разам, прысутнасці, не ведаю, там далей знакаў любові, знакаў прыняцця. І чалавек выхоўваецца на такой простай рэчы, што любоў можна купіць, што ўвагу можна купіць. І адна моя добрая сяброўка, псіхолог, кажа так: калі не перажыў, адкуль это бярэцца ввогуле, калі не перажыў чалавек крызісу, такога бунту падлеткавага, калісьці даўно, вось у той момант, калі ён ёсць, калі заўсёды быў такім залатым хлопчыкам, залатой дзяўчынай, заўсёды стараўся купіць вось гэтую увагу, купіць вось гэта добрае стаўленне да сябе, таму вельмі цяжка будзе спаткацца з крытыкай іншых людзей. І хутчэй за ўсё эту крытыку будзем амінаць тым, што будзем старацца падкупіць іншых, проста якія мы малайцы, што для іх робім і так далей, далей. Заўсёды будзе нейкі такі бартэрны абмен у адносінах. І вось менавіта гэтая дрэнная звычка, это механізм, што мяне любіць да таго моманту, пакуль я даю тое, што іншы чалавек хоча. Што мяне любіць, пакуль я адпавядаю нейкім там параметрам. Ён руйнуецца Езусам Христом, который кажа праз святога Паўла: Бог аддаў за вас жыццё, пакуль вы былі яшчэ грэшнікамі. То есть Христос, аддаючы жыццё за нас, ён не чакае ад нас нават свядомасці вялікай вагі. Часамі так ёсць, што я для сябе нешта раблю, ахвярую, а ты ж зразумей, як я шмат табе даю, які маладзец, як я проста цярплю дзеля цябе, таму што ты мой сябар ці сяброўка, ці там родны чалавек, глядзі, які маладзец, якая ахвяра за цябе кладзецца. У Хрыста не так. Калі ён аддае за нас жыццё, мала хто разумее ўвогуле таго, што адбываецца. Можа, некалькі чалавек разумее, пад крыжом 4 чалавекі, з іх толькі адна Марыя разумее больш-менш вагу таго, што адбываецца. Нягледзячы на гэта, Бог не вагаецца за нас яго даць. Чаму? Таму што нас любіць такім, які мы ёсць. І вось гэта пастава Езуса, яна радыкальна іншая ад паставы свету, дзе чалавек, ён разглядаецца ў постаці вынікаў таго, што ён зробіць, таго, хто ён, тое, хто мы, акрэсліваецца тым, што мы ўмеем, акрэсліваецца тым, чаго мы дабіліся ў жыцці. Христос кажа: не, ты для мяне важны ці важная ўжо праз сам факт твайго існавання.